Евангелие паводле Яна. Езус сказаў народу: «Ніхто не можа прыйсці да мяне, калі Айцец, які паслаў мяне, не прыцягне яго, і я уваскрашу яго ў апошні дзень». У прарокаў напісана: «Усе будуць навучаны Богам». Кожны, хто пачуў ад Айца і навучыўся, прыходзіць да мяне. І не таму, што хтосьці бачыў Айца, толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Я хлеб жыцця. Айцы вашыя елі манну ў пустыні і памерлі. Гэта хлеб, які сыходзіць з неба, каб той, хто з'есць яго, не памёр. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету.